Ось, браты і сёстры, працягваю вам паціху расказваць пра Асвею. І зараз вам таксама пакажу два важныя месцы ў Асвеі. Это, канешне, царква великапакутніка перамоганосца Георгія. Дарэчы, як і ў нас у Баравусе такая ёсць царква, куды я хожу. Таксама драўляная. І тут она пафарбаваны ось такі сіні колер. Менавіта гэта звязана неяк з Асвейскім возерам. Відавочна такая адсылачка на азёрную тэматыку. Раней, як кажа моя бабуля, тут была даўно іншая царква, а вось гэтую пабудавалі ўжо 90-е гады. Быў адзін чалавек з Брэста тут прыехаў, і ён вельмі хацеў пабудаваць царкву. Ось, дзякуй Богу, ён гэта зрабіў. А тут цераз дарогу пажарная вежа. У Баравусе ёсць свая пажарная станцыя. Вот так.